мерапрыемствы пад адкрытым небам у грудні працягваюцца ўжо сёння 26 жніўня плошча савецкага абласным цэнтры збяры ўсіх жадаючых у рамках тэматычнага мерапрыемства вітаем школа а таго ж на галоўнай плошчы горада над днёма нам будзе арганізавана танцавальная праграма для людзей залатога веку а ўжо заўтра 26 жніўня тут адбудзецца канцэртная праграма аматарскіх калектываў гродзенскага раа а таксама прэзентацыя цэнтраў сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва до канца тыдня тут пройдуць дні прадпрыемства ў шэраг спартыўных мерапрыемстваў у тым ліку і велапрабег да таго ж зацікавіць гарадны музычныя канцэрты так на адзін з вечароў запланавана напрыклад фоль кклорнае свята. На галоўнай плошчы горада над днёма нам выступяць артысты абласной філармоніі з праграмы, якая ўжо палюбілася гродзнцам музыка кахання.